Беларускі рэжым стварае чорныя спісы з шэрагу тавараў, грамадзянаў і іншых непублічных захадаў. Гэта адказ на 5-й пакет еўрапейскіх санкцыяў. Упэўненым крокам нашы чыноўнікі ідуць услед за Расіяй. Нашы ўсходнія суседзі ў адказ на санкцыі таксама пазбаўлялі сваіх уласных грамадзянаў доступу да некаторых прадуктаў і тавараў. Вітаю вас, гэта студыя Белсат, для вас працуе Ігор Кулей. Наступную гадзіну мы правядзем разам. Гораздо меньше концентрации вируса хватает, чтобы заразить человека. З намі пагадзіўся паразмаўляць бацька, сын якога загінуў, на жаль, на мяжы Беларусі. Сабраць сведчанні катаванняў мігрантаў з боку беларускіх сілавікоў, а таксама высветліць прычыны, па якіх яны пакідаюць родны дом і шукаюць новага жыцця ў Еўропе. Мой калега Сергей Пацасоны выправіўся ў Эрбіль, горад у паўночным Іраку, з ваколіцаў якога ў Беларусь прыбывала найбольшая колькасць мігрантаў. Сёння і цягам цэлага тыдня глядзіце ў вечаровых эфірах нашага тэлеканалу. А мы, спадарства, накіруемся ў Эрбіл, бо, як кажуць, лепш адзін раз пабачыць, чымся 1000 разоў пачуць. Лётнішча ў Эрбілі менавіта сюды і вяртаецца пераважная большасць мігрантаў з Беларусі. З намі пагадзіўся паразмаўляць бацька, сын якога загінуў, на жаль, на мяжы Беларусі, і ягонае цела прывезлі сюды, каб пахаваць у Курдыстане, у Іраку. На сувязі з намі Сергей Пацасоны. Сергей, добрый вечар. І перадаю табе слова. Вітаю, Ігор, вітаю спадарства. Сапраўды, мы працягваем збіраць сведчанні таго, што адбывалася, і, на жаль, надалей можа адбывацца ў беларускім лесе. Сёння тут чакалі чарговага рэйсу з Менску, і да апошняга мы таксама спраўджвалі гэтую інфармацыю, але як толькі што нам паведамілі, што ізноў з невядомых прычынаў пакуль што гэты рэйс адкладзены, бо ўсе рэйсы, якія адбываюцца з менскага аэрапорту ў Багдад, перадусім прызямляюцца тут, у аэрапорце Эрбіль, і тут выходзіць большая колькасць тых, хто вяртаецца з Беларусі. Што тычыцца тых сведчанняў, якія ўдаецца сабраць на месцы, пачуць тое, што гавораць ахвяры усяго гэтага штучна створанага міграцыйнага крызісу, то яны, безумоўна, уражваюць. Гэта тысячы гісторыяў усіх тых, хто вярнуўся і хто не змог дасягнуць сваёй канчатковай мэты. Гэта нямецчына, як усе падкрэсліваюць. І тыя сведчанні тых людзей, якіх мы ўжо выслухалі, яны распавядаюць пра Беларусь. І гэта зусім не Беларусь з мірнымі людзьмі, не Беларусь сінявокая, з цудоўнымі зялёнымі лясамі і сінімі рэкамі, а гэта Беларусь
сілавікоў. Беларусь, дзе падманьваюць, дзе гандлююць усім, што толькі магчыма, дзе даводзілася плаціць за гатэль, але пры гэтым спаць на падлозе, пачуць і навучыцца усёй ненарматыўнай лексікі ў стасунку да сябе, і што ўвесь час падкрэслівалі нашыя суразмоўцы, гэта тое, што да іх падыходзілі бесчалавечна, што гэтыя людзі ў форме сілавікі не маюць сэрца, яны не з'яўляюцца людзьмі. Гэта гучала проста чырвонай стужкай у нашых размовах, яны гэта паўтаралі бясконца. Таксама у нашай краіне сустракалі іх гандляры гэтымі паслугамі, якія абяцалі, што ўсё пойдзе гладка, што перайсці мяжу не складае ніякай складанасці, што гэта зойме літаральна 5 хвілінаў. Нашыя суразмоўцы, з якімі мы размаўлялі сёння, правялі ў выніку 2 тыдні ў беларускіх лясах, як яны кажуць, джунгля, джангл, так называюць яны нашыя лясы. І распавядалі пра ўсе тыя жахі, з якімі яны сутыкаліся. Гэта, безумоўна, за кожны крок, за кожную самую мінімальную паслугу трэба было плаціць велічэзныя грошы, выдаваць усе ашчаджэнні. Калі гэта моладзь, якая ехала, то бацькі давалі ўсе грошы, якія мелі, прадавалі, скажем, аўты, нерухомасць, альбо калі гэта старэйшыя людзі, таксама прадавалі сваю маёмасць, аддавалі ўсё і ехалі да лепшага жыцця. Таксама увесь час гаварылі суразмоўцы, што іх дзялілі на групы і змушалі ісці праз мяжу. Гэта быў менавіта прымус. Гэтае слова гучала пастаянна. Ідзіце ў Польшчу, казалі гэтак званыя беларускія сілавікі. Ідзіце хутчэй, бягом. Таксама травілі сабакамі, пагражалі і вельмі моцна збівалі. Усе гэтыя падрабязнасці, безумоўна, мы фіксуем, збіраем дакументы, бо яны таксама ёсць візы, якія выдавалі беларускія амбасады, і ўсё гэта абавязкова мы збярэм і пакажам, прадставім нашым гледачам. І гэта, безумоўна, не канец гісторыі, не ўсе гісторыі, пра якія мы тут пачулі і якія паволі фіксуем. Ігор. Сергей, яшчэ одно пытанне табе задам, якое будзе цікавае, пэўна, нашым гледачам, адносна самого месца, адносна самого Эрбілю, таму што кадры, якія ты ўжо даслаў, якія былі перад тым, як мы пачалі з табой злучэнне, паказваюць, што горад выглядае вельмі добра. Працуюць фонтаны, зелена, крамы працуюць. Вось мы бачым зараз за табой таксама асвятленне начнае ў горадзе. Ад чаго з'язджаюць гэтыя людзі? Чаму яны пакідаюць, выглядаючы на вельмі добра выглядаючы горад? Чаму яны адсюль едуць праз Беларусь такім небяспечным маршрутам? Шчыра сказаць, гэта маё галоўнае пытанне, якое я бясконца сабе задаю, куды б я не выйшаў сапраўды ў гэтым горадзе. Бо такіх крамаў, якія можна пабачыць на вуліцах Эрбілю, шчыра сказаць, не часта сустрэнеш у еўрапейскіх гарадах. Таксама нейкія буцікі, базары заваленыя, засыпаныя самым разнастайным таварам. Таксама, калі мы хадзілі дзесьці на абед альбо вячэру ў рэстарацыі, то па вельмі мізэрных коштах аказваюцца проста цудоўнейшыя паслугі. Усё каштуе дастаткова танна. І нашае пытанне, чаму вы адсюль з'язджаеце? Бо ўсё ж такі, сапраўды, гэта выглядае дастаткова камфортна. Яны адказваюць, што, па-першае, гэта пытанне бяспекі для многіх вельмі важнае, бо ўсё ж такі Курдыстан, Ірак — гэта не толькі Эрбіль, але і яшчэ маленькія вёсачкі. Літаральна учора адна з іх была захопленая ігілам, гэтак званай ісламскай дзяржавай, і гэта здараецца рэгулярна, пагэтаму людзі менавіта з гэтых малых мясцовасцяў таксама вельмі часта уцякаюць. А іншы момант — гэта высокі ўзровень карупцыі, нізкія адносна ўсё ж такі ў большасці насельніцтва заробкі і брак перспектываў, брак будучага, як яны падкрэсліваюць, ненадзейнасць у гэтай краіне, і гэта неякая унутраная мара, каб цябе трактавалі, каб да цябе падыходзілі як да чалавека. А вось гэта асноўнае, пра што кажуць людзі заўсёды.
Сергей, дзякуй вялікі за гэты каментар. Будзем абавязкова цягам тыдня далей сачыць за тым, што адбываецца ў Эрбілю. Сергей Пацасоны збірае для вас, шаноўныя гледачы, сведчанні таго, што адбываецца ў іракскім Курдыстане. Размаўляе з людзьмі, якія мігрантамі, якія вяртаюцца з Беларусі, і неўзабаве мы ўсё гэта пакажам на Белсаце. Гэта чарговае сведчанне таго, як бесчалавечна з гэтымі людзьмі абыходзіліся так званыя беларускія сілавікі. І ў працяг тэмы мігранцкага крызісу польскія памежнікі скіруюць узмоцненыя патрулі на берагі рэчак, па якіх праходзіць мяжа з Беларуссю. Нашыя суседзі рыхтуюцца да магчымага прарыву мігрантаў па лёдзе, калі вада замерзне. На беразе Буга ды і іншых памежных рэчак з польскага боку будуюць часовыя агароджы. На дапамогу польскім памежнікам і вайскоўцам прыбылі эстонскія салдаты, інжынеры скаўцкага батальёну ды інжынеры-рэзервісты пехотных брыгадаў. На балоцістай і лясной мясцовасці польскім вайскоўцам дапамагаюць конныя патрулі войскаў тэрытарыяльнай абароны. Памежная служба паведамляе пра новыя узброеныя правакацыі беларускіх вайскоўцаў і спецслужбаў. У раёне Нараўкі яны кідалі з аўтамабіля шумавыя гранаты. Раней з беларускага боку стрэлам з пнеўматычнай зброі было знішчанае асвятляльнае абсталяванне. Мяняем тэму. 4 абвінавачанні для вядомага блогера, ніводнае з якіх ён не прызнае. У Менску пачаўся суд над Эдуардам Пальчысам. Працэс зрабілі закрытым, як і шэраг іншых палітычных судоў да гэтага. Пальчысу пагражае да 12 гадоў турмы. На пачатку судовага паседжання на словы ў статсудзе блогер застаўся сядзець на лаве. «Я не лічу гэта судом», сказаў Пальчыс і заявіў адвод суду. Крымінальную справу блогера Эдуарда Пальчыса разглядае Менскі гарадскі суд. Афіцыйная прычына для правядзення працэсу ў закрытым рэжыме – недапушчэнне распаўсюду экстрэмісцкіх матэрыялаў. Блогера Эдуарда Пальчыса затрымалі летась у верасні. Спачатку яго пакаралі 30 сотнямі арышту за ўдзел у акцыях пратэсту, але пасля выставілі абвінавачанне паводле 4 артыкулаў крымінальнага кодексу. Сярод іншага Пальчыса вінавацяць у арганізацыі масавых беспарадкаў. На сувязі з намі Вікторыя Пальчыс, жонка Эдуарда. Добрый вечар. Добрый вечар. Ведаеце, я бачыў сёння ўжо ваш каментар наконт гэтага судзілішча, якое адбываецца. І што мяне здзівіла, вы рыхтуецеся да вельмі вялікага тэрміну. Вы кажаце пра 7-10 гадоў. Сапраўды вам так лягчэй вось песімістычна на гэта глядзець? Ну, я не лічу, што гэта песімістычна. Мне падаецца, гэта найбольш рэалістычны сцэнар, таму што яму пагражае ад 5 да 15 гадоў, і 5 гэта мінімальны тэрмін, які ён можа атрымаць, і ён яго не атрымае, таму што мінімальныя тэрміны даюць тым падсудным, якія узаемадзейнічалі са следствам, якія давалі паказанні, якія прызнавалі сваю віну і гэтак далей. Эдуард гэтага не рабіў, таму на 5 год разлічваць няма чаго, і мне падаецца, гэта штосьці будзе каля 7, вакол гэтай лічбы будзе круціцца прысуд. Тое, што сёння Эдуард не ўстаў падчас суда, не прызнаў гэты суд, нягледзячы на тое, што ён вельмі даўно знаходзіцца ўжо за кратамі, гэта сведчыць пра тое, што яны не змаглі яго зламаць. Вы ў перапісцы з ім бачыце, заўважаеце, адчуваеце гэта? Ну, у перапісцы бачна, што ён ставіцца да гэтага з вялікім разуменнем таго, што адбываецца наогул, што судовая сістэма ў нас не з'яўляецца незалежнай, што судовая сістэма – гэта частка рэпрэсіўнага апарату, і таму ён не прызнае гэты суд і не вітае яго, і не паводзіць сябе так, як мусіць паводзіць падсудны ў сапраўдным судзе. Ведаеце, яшчэ кожны чалавек, каб жыць далей, каб знаходзіць сілы, яму трэба вось нейкую надзею мець. У чым вашая надзея, калі вы вось у такой сітуацыі? Ваш муж застаўся ў Беларусі, яго судзяць, вы самі кажаце, што будзе вялікі вельмі прысуд. У чым вы знаходзіце сілы і надзею для сябе? Я веруючы чалавек, я знаходжу падтрымку і надзею у веры ў Бога і спадзяюся менавіта на яго волю. Яшчэ у Эдуарда расце дачка, якая нарадзілася ўжо падчас, калі ён быў затрыманы, і ён быў у турме, ён нават не знаёмы з ёй. Як вы спраўляецеся ўдвох? Ну, нам удвух вельмі добра.
Ну, у сэнсе, што дачка гэта цуд, гэта новы чалавек, і мы з ёй будуем нашыя стасункі. І так, вельмі шкада, што таты няма побач, але мы ёсць адна ў другой, і таму звыкла, напэўна, лічыць, што дзеці гэта абуза, асабліва ў такіх цяжкіх сітуацыях, але дачка гэта радасць і, наадварот, падтрымка па жыцці. Ці вам хапае таксама дапамогі, таму што вы, па сутнасці, сям'я палітвязня, ці хтосьці дапамагае вам, ці можа хтосьці з нашых гледачоў, калі будзе глядзець эфіры, хацеў бы вам дапамагчы, ён бы мог гэта нейкім чынам зрабіць? Ну, так, натуральна, мне дапамагаюць і наша сям'я, нашыя сваякі, таксама вельмі шмат незнаёмыя людзі, вельмі вялікая колькасць людзей, якіх я, ніколі нават не бачыла, не сутыкалася, не тое, што ў рэальным жыцці, але нават у сацыяльных сетках. Вельмі шмат людзей мне дапамагае, так. Гэта таксама падтрымлівае вас на сілах, вось гэтая салідарнасць? Так, гэта вельмі моцна падтрымлівае, і гэта таксама дае надзею на тое, што аднойчы ўсё будзе добра, таму што я бачу гэтую салідарнасць і разумею, што беларусы не здаюцца, яны не прызнаюць гэтыя акупацыйныя ўлады легітымнымі, і яны не згодныя перагарнуць старонку і жыць далей. Дзякую вам вялікі, спадарня Вікторыя, моцы вам і вытрымкі. Вікторыя Пальчыс, жонка блогера Эдуарда Пальчыса. Сёння ў Менску распачаўся ягоны судовы працэс. Застаемся ў тэме. Журналістку Ірыну Слаўнікаву перавялі з Акрэсціна ў следчы ізалятар нумар 1 на сталічнай вуліцы Валадарскага. Сваякі змаглі аддаць для яе перадачу. Пасля 2 запар адміністратыўных арыштаў Слаўнікаву зрабілі падазраванай у крымінальнай справе. Ірыну Слаўнікаву падазраюць у арганізацыі ды рыхтаванні дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Гэта стандартная палітычная крымінальная справа. Праваабаронцы прызналі Ірыну палітзняволенай. З кастрычніка за кратамі застаецца і муж Ірыны Александр Лойка, але паводле адміністратыўнага артыкулу непадпарадкавання міліцыянтам. І яшчэ ў тэму палітычна матываваных судовых справаў фрылансер Радыё Свабода Андрэй Кузнечык меўся выйсці на волю пасля 10 дзён арышту, але родныя так яго і не дачакаліся. Улады яшчэ раз пасадзілі Андрэя на 10 дзён зноўку за дробнае хуліганства. 25 лістапада дома ў фрылансера Радыё Свабода Андрэя Кузнечыка сілавікі ўчынілі ператрус, у выніку якога вынялі тэхніку ды іншыя рэчы, а самога Андрэя затрымалі. 26 лістапада суд Заводскага раёну Менску пакараў мужчыну 10 сотнямі арышту за нібыта дробнае хуліганства. У момант, калі сілавікі прыйшлі да Андрэя, невядомыя асобы атрымалі доступ да тэлеграм-каналу Радыё Свабода і пачалі посціць там дзяржаўныя герб і сцяг Беларусі. У мінулую пятніцу суд цэнтральнага раёну Менску прызнаў інфармацыйную прадукцыю тэлеграм-каналу Радыё Свабода Беларусь, яе аналагі ў соцсетках і Ютьюбе экстрэмісткімі. На сувязі з намі кіраўнік беларускай службы Радыё Свабода Александр Лукашук. Добрый вечар. Спадар Александр, ці чуеце мяне? Добрый вечар, вельмі добра чую. Выдатна, добрый вечар. Хацеў, каб вы пракаментавалі таксама справу вашага фрылансера Андрэя Кузнечыка. Зараз такая сітуацыя, шмат у якіх з медыяў супрацоўнікі, былыя супрацоўнікі, калегі знаходзяцца за кратамі. Кожная рэдакцыя перажывае гэта па-свойму. Агулам 30 прадстаўнікоў медыа паводле вясны зараз знаходзяцца ў беларускіх турмах. Як ваша рэдакцыя перажывае гэта? Тым больш, што у вас ёсць яшчэ адзін калега, так, это Ігор Лосік, які таксама за кратамі. Па-першае, я бы хотел сказать и дякуй за магчымасць про это поговорить и с вами, и за аудиторией Белсата, и выказать словы солидарности з адважными журналистками и журналистами Белсата, якія, видать, перш за все были под этим таким вельмі публічным ударом и пераследом. Дякую вялікі за словы солидарности. Конечно, тое, что сродки массовой информации незалежные, после того, как уже разгромленная редакция, захопленная техника, спыненные передатчики, арыштованные люди. Все ж таки улада вот не может не то, что не может успокоиться, а бачить, что это не допомагает. И хочет находить все новые и новые способы, как спынить працу. По-моему, это свидетельствует только про одно, что праца незалежных СМИ
у Беларуси працягваецца, она эффектыўная, она запатрабаваная аўдыторыяй, і она вельмі трывожыць гэтую ўладу. Это першае вот назіранне. А другое, что тычыцца ўжо самих журналістскіх калектываў. Конечно, это великие удары для журналистов, для их семьев, для тех, у кого есть дети, у кого есть семьи, есть батьки. Это, апроч всего, это стресс вельми и великий для коллег, потому что в такой ситуации мы мусим займацца не столькі пошукам новых тэмаў, там, рэдактарскімі вынаходствамі ці стварэннем праектаў, толькі думаць вось пра эту ситуацию, як абараніць іншых людей, як дапамагчы тым, хто ўжо затрыманы. В этом сенсе это болючая ситуация, она просто крываточить. И добре, что аудитория наша так само это разумеет, что так просто такие удары все ж таки не проходят. Але вот что меня вельми ураживает, что аудитория не заходит, не отворачивается. До речі, так, про аудиторію, яка не адварочваецца. Літаральна вось недавно ваши соцсеткі прызнаныя таксама экстрэмісцкімі. Як кажуць, вітайце ў гэтым, можа, пачэсным клубе, Белсат таксама знаходзіцца ў гэтым. Кожная рэдакцыя, так же, як і з калегамі, па-рознаму ўспрымае гэту сітуацыю. Мы ведаем, што мы працягваем Белсат працаваць, але Белапан, Навіны Бай яны спынілі ў той жа момант, як іх прызналі экстрэмісцкім іх сайт, іх працу. Гэта было апошняй навіной, якую яны павесілі на сваю старонку. Як свабода да гэтага ставіцца, як вы адрэагавалі вось на гэтае рашэнне Губопіку? Ігор, ну тут відавочная розніца паміж Белсатам і Свабодай і тымі калегамі, якіх вы назвалі. У нас все-таки рэдакцыі за мяжой, а у іх у краіне. І магчымасць крымінальных імгненнага пераследу для тых, хто ў краіне была відавочная. Прызнанне экстрэмісткімі, ведаеце, наш прэзідэнт Джеймі Флай назваў это смешны ярлык. И до этого можно только добавить, что, конечно, просто того, что это смешный ярлык, он еще небеспечный. Не скажу, что он страшный. Для аудитории не. Ось ведомый юрист Михаил Кирилюк, когда он описывал вот эту ситуацию с пункту гледжання юридичного, что означает вот это дзеянне улады, признание каналов розных сродков массовой информации экстремистскими, он выказал такую думку, что самое небяспечнае, калі беларусы сами себе запужаюць, не будут читать правдивые новины, не будут удзельнічаць у информацыйным палітычным жыцці. И он лічыць, что это самая великая небяспека, что вот іншай насамрэч няма. И я мушу сказать, что я уже сказал про это, что гэтага не адбываецца. Мы аналізуем вельмі падрабязна, што адбываецца з подписчиками каналаў сродкаў масавай інфармацыі наших, і бачым, што нягледзячы на вот этыя пагрозы, запалохванне, што будзе, калі вы будете там мець подписку на нейкі там телеграм-канал ці сетку, адпісыванне не адбываецца. Люди, видать, те уже призвычаились до того, что такое запалохванне адбываецца, ці приняли меры бяспекі. Я думаю, что вот эта наша размова, Игорь, может быть, варта их и повторить, какие парады мы своей аудитории даем. Ласка, давайте. Вот я нават выписал, как не забыться ничего главного. Вот схавайте свой номер телефона, да? Это треба зайти в прилады, там, где приватность, privacy и бяспека, свой номер телефона, и там вызначаецца, хто бачыць. Каб ніхто не бачыў. Таксама раюць спецыялісты заблокаваць магчымасць званкоў для з неведомых нумароў. Это таксама. Заходим на лады, приватность, бяспека и выклики, и блокуем их. Не подписывайтеся сапраўдным імём. Не выкарыстоўвайце сваё імя альбо вядомы нік у імені. И не змяшайце, напрыклад, свое фото як аватар. Вот элементарные заходы бяспекі, и вы значна можете, як у іншых ситуациях небяспекі ў жыцці, подвысить просто свою, то, что называется, дигитальную недотыкальность. Это трэба рабіць. Трэба рабіць так, як мы, скажем, ідзем куды-небудзь. Ну, трэба глядзець на, где там чырвонае святло,
каб кишенью никто не залез. Это теперь такая гигиена, якая тычыцца этой бяспекі. Конечно, тут с вами абсолютно Вот мне згодны, здаецца, тому это что важно. подписчиков у нас десятки, сотни тысячаў на розных каналах, усіх яны не могуць схапіць, яны выхопліваюць тых, да каго могуць дацягнуцца. Ну і вядома, нават калі схавацца, магчыма, кагосьці маглі б знайсці, але это зойме значна болей часу. Таму сапраўды, вось калі ласка, парады спадара Александра Лукашука, гледачы нашы шаноўныя, прыслухайцеся. Працягвайце, калі ласка, спадар Александр. Хацеў, можа, я вам нават пытанне скірую, каб працягнуць нашу размову. Мяне вось гэта заўсёды апошнім часам пры вось гэтых падзеях пасля 20-го года цікавіць, ці беларусы зразумеюць кошт інфармацыі, ці яны змогуць адчуць вось гэтую кошт, які плоцяць незалежныя журналісты, недзяржаўныя журналісты для таго, каб распавядаць грамадству праўду пра падзеі ўнутры Беларусі і за яе межамі. Ці пасля вось гэтых усіх падзеяў павага нават да прафесіі яна будзе значна вышэйшая, таму што, ну, на жаль, узровень даверу агулам, калі даследаванні глядзець да журналістаў, там не вызначаецца дзяржаўны, недзяржаўны, даволі нізкі ў Беларусі. Ведаеце, ну, як яно будзе, я вам не адкажу, але вось ад чаго это залежыць, відаць, можна сказаць. Першае, это залежыць ад журналістаў. Вы разумееце, што журналістамі, я тут з вами не пагаджуся, дзяржаўныя, недзяржаўныя, все-таки дзяржаўных журналістаў, по-моему, уже няма. Ёсць просто абслуга прапагандысцкая, якая з большай ці меншай шкоднасцю для паветра робіць сваю працу. І ёсць незалежная журналістыка. Справа не в тым, ведаеце, што той ці іншы журналіст там нейкія прафесійныя тонкасці там паводзінаў перад камерамі, монтажом відэо ці там уменнем расставіць эпітэты валодае лепш, чым горш. Справа зусім не в этом. Справа в тым, куды кіруецца і адкуль кіруецца накірунак твоей дзейнасці. Вот да фактаў, да праўды, да выслухоўвання чужой думкі. Ці для таго, каб все это загнаць, заглушыць, падмануць, скруціць, навязаць. Другая частка это просто можа выглядаць як журналістка для некага, але это, конечно, не журналістыка. Калі мы будзем працягваць рабіць сваю працу, так і зараз працягваюць рабіць незалежныя СМІ, такія як Белсат і Тутбай, Зеркало, як Белапан, як Солідарнасць, як многія іншыя СМІ, якія цяпер пачалі сваю працу працягваць за мяжы, і ў гэтым накірунку все будзе ў парадку. Важна тут для нас самих памятаць пра прафесійную салідарнасць. Вот мы зараз з вами, Ігор, гаворым, я бачу, што вы показалі некалькі кадраў з жыцця Ігора Лосіка. Ты безумная колькасць лістоў, якія прыходзяць да яго і да іншых палітзняволеных у турму. Вось гэта надзвычай важна. У нас на сайце пастаянна знаходзяцца фотаздымкі вашых калег, Каці Андрэевай і другой журналісткі Шульцовай, таксама іншых, якія знаходзяцца зараз за кратамі. У іх ёсць дзень нараджэння, юбілей, трэба пайсці да іх сям'і, трэба запісаць іх, трэба, не ведаю, ліст напісаць, прачытаць іх верш. Журналісты, вот як не дзіўна, упершыню могуць парушыць правіла журналістыкі прафесійнай, гаварыць пра саміх сябе. Звычайна мы не павінны гаварыць пра саміх сябе, пра свае ацэнкі, як мы, ну, скажем, класічная новостная журналістыка так пабудаваная. У дэмакратычных краінах у нас іншыя умовы, так. А вот я не ведаю, я з вами пагаджуся. Вот тут ведаеце што, мы стали легітымнымі аб'ектам навінаў. Я наадварот, я з вами пагаджаюся. Я кажу, што ў дэмакратычных краінах ёсць пэўнае правіла, так, журналістам не распавядаць пра сябе. У нашых умовах я абсалютна з вами згодны. Гэтае правіла можна і трэба парушаць, таму што салідарнасць вельмі важная ў гэты момант. Я не думаю, что мы порушаем. Мы стали легітымным прадметам палітычнага, сацыяльнага, культурнага, псіхалагічнага жыцця.
Абсолютно з вами згодны. Я думаю, што на гэтай ноце, можна сказаць, нават аптымістычнай, самі сябе пахвалілі журналісты. Можам і скончыць з вами размову. Александр Лукашук, кіраўнік беларускай службы Радыё Свабоды, быў маім і спадарства госцем. Добрага вам вечара, усяго вам добрага. Мы працягваем. Студэнта Уладзіслава Барысава затрымалі летась у верасні. Пры затрыманні яго збілі, у доме правялі ператрус. За знаходжанне ў пратэсным тэлеграм-чаце Уладзіслава абвінавацілі ў арганізацыі масавых закалотаў і актыўным у іх удзеле. Чалавек у чорнай манты Вікторыя Шабуня, сумна вядомая, падтрымала так званага пракурора Арцёма Цвяткова і прысудзіла маладому хлопцу студэнту 5 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Мы не забудзем ніводнага палітвязня. Сёння ў нашай традыцыйнай рубрыцы «Жыве» Уладзіслаў Барысаў. Галоўнае, што ўсё было не дарма. Толькі разам мы зможам усё перажыць і выстаяць. Першыя эфекты ад санкцыяў супраць беларускага рэжыму найбольш адчуваюцца на прыкладзе нацыянальнага авіяперавозніка «Белавія». Авіякампанія ўжо развіталася больш як з паловай самалётаў у сваім парку, бо яны былі ўзятыя ў лізінг у еўрапейскіх фірмах. А зараз стала вядома, што «Белавію» адключылі ад міжнароднай сістэмы білінгу і ўзаемаразлікаў. Што гэта азначае на практыцы? Пытанне накіруем да эксперта ў пытаннях транспарту і інфраструктуры Кірыла Новікава. Спадар Кірыл, добры вечар. Добрый вечер, Беларусь, Белсад, добрый вечер. Міжнародная асацыяцыя паветранага транспарту адключыла «Белавію» ад удзелу ў праграме па білінгу і разлікам. Я зараз назову вось гэтыя назвы гэтых сістэмаў. Это БСП, сістэма па грузавых разліках КАС. Нашым гледачам, як і мне, гэта нічога не кажа, але вы будзеце ведаць, якія гэта будзе мець наступствы для «Белавія». Ну, з вашого дозволу я далі продовжу, мабуть, російською мовою для зручності Дуже ваших дякую. глядачів. Смотрите, действительно эти две системы давно, уже там, практически 50 лет действуют в мире. Это упрощает взаиморасчеты, как и в принципе в других видах транспорта есть аналогичные системы. Тут все действует очень просто. То есть агенты, отправители грузов или агенты по продаже билетов пассажирам, они напрямую не платят компании, они платят через вот эти биллинговые системы. И с развитием вообще электронной коммерции, с развитием интернета, эти системы стали основными, и тотальное большинство авиакомпаний мира пользуются этими системами. Буквально несколько стран, которые не подключены, остались, это обычно страны, у которых там действуют жесткие режимы. Но, как оказалось, «Белавия» и вообще белорусские нынешняя власть все сделала для того, чтобы попасть вот под эти санкции. Действительно, результатом стало отключение. Оно, кстати, достаточно прогнозированное, по моему мнению. Это ударит очень сильно по авиакомпании, потому что уже настроено так, взаиморасчеты так настроены, чтобы исключить лишнюю бюрократию. Ну и, к сожалению, от «Белавия» придется сейчас, по сути, вручную обрабатывать взаиморасчеты. Это очень усложнит вообще ведение документации в компании. Спадар Кірыл, а вось паслухайце, а «Белавія» што кажа? Яны кажуць, што для пасажыраў, асабліва беларускіх, гэта не будзе заўважна. Яны кажуць, што будуць працаваць не праз гэтую сістэму, а праз нейкія расійскія таксама сістэмы. І кажуць, што будуць будаваць у замежжы, будуць будаваць новую сетку агентаў. То бок не будуць ужо працаваць, вось, так як вы кажаце, праз гэтую сістэму, а самі створаць нейкую сеть агентаў, праз якіх будуць распаўсюджваць квіткі. Ці гэта рэальна? Ёсць нейкія прыклады ўвогуле, калі авіакампаніі траплялі, удавалася ім штосьці такое зрабіць?
Ну, насчет авиакомпаний не знаю, но в других сферах, возможно, уже что-то такое пытались сделать. Мы слышали, что и Россия там пыталась свой интернет запустить, какие-то там поисковые системы. Это все терпит крах. Почему? Потому что глобальный мир диктует вообще тренды. Глобальная экономика, она сама, рынок сам создает удобные системы, к которым рано или поздно все как бы приходят, все начинают ими пользоваться. Вот, допустим, сегодня мы там поиск в интернете делаем в какой-то определенной программе, самой удобной, ну и какие-то другие вещи мы делаем именно тем инструментом, который сегодня вот признан во всем мире, он наиболее интуитивный и простой. Могут, конечно, создать, могут там потратить на это кучу времени и денег, но взаиморасчеты действуют ежечасно, ежесекундно, и потери от отключения от этой системы это примерно равнозначно тому, что Беларусь сегодня, допустим, к примеру, отключат от системы там взаиморасчетов Visa, MasterCard. Это примерно такой же будет крах, такой же масштаб. Конечно, авиакомпания, ну просто в этом случае вернется к таким, по сути, как это сказать, двухкомпонентным проверкам, то есть отправка запроса на расчет и получение строгой отчетности будет происходить под контролем именно самой авиакомпании. И ошибки, которые будут делаться, а они по-любому возникнут, ошибки по работе с агентами, с грузоотправителями, эти ошибки в конечном итоге это отразятся на уменьшении доходов авиакомпаний, которые и без этого уже катастрофически пошли вниз после запрета полетов в Евросоюз. Так, Белавія, дарэчы, стратная ў гэтым годзе, яна не зарабіла грошай, наадварот страціла. Дарэчы, я папрашу зараз нашых рэжысёраў таксама паказаць рэакцыю Белавіі, каб яе пабачылі і нашы гледачы. Вось, гэта дадатковая прылада для спрашчэння ўзаемаразлікаў. Яна не мае адносінаў да выканання палётаў, для продажу на замежных рынках. Гэта больш адчувальна, аднак заўсёды ёсць магчымасць працы паводле наўпроставых дамоваў, а таксама з выкарыстаннем іншых сістэмаў узаемаразлікаў, напрыклад, якія дзеюць на тэрыторыі Расіі і СНД. Да таго ж, у звязку з уведзенымі абмежаваннямі на палёты ў Еўропу доля продажаў з выкарыстаннем сістэмы БСП значна знізілася, адказала кампанія Белавія журналістам «Зеркала». Ну, мы ўжо пачулі таксама і адказ на гэта. Дарэчы, я вас пытаўся пра прыклады іншых авіакампаній у свеце. Вось, ці ёсць падсанкцыйныя краіны, дзе нацыянальны авіаперавознік патрапіў пад санкцыі. Хочацца пабачыць, што чакае Белавію, ці яна зможа вылезці з гэтых санкцыяў, неяк выйсці з-пад удару з улікам таго, што, я думаю, вы ведаеце, Белавія страціла зараз палову свайго флота. Ім прыйшлося з 30 летакоў, 18 у іх было ў лізінгу у еўрапейскіх кампаніяў, яны ўжо вярнулі гэтыя самалёты. Генеральны дырэктар Белавіі Ігор Чаргінец кажа, што мы купім самалёты недзе ў іншым месцы, але ці ёсць дзе купляць гэтыя самалёты, ці ёсць дзе ў лізінг браць іншыя самалёты? Увогуле існуюць нейкія іншыя самалёты, акрамя амерыканскіх і еўрапейскіх, Airbus и Boeing? Смотрите, Беларусь изначально в своей авиации гражданской пошла немножко неправильным путем. Откровенно говоря, оставлять моноперевозчиков в стране при открытом рынке, причем соседствуя с европейскими странами, с Евросоюзом, это было на самом деле неправильное решение изначально. И сегодня Лукашенко режим просто пожинает эти плоды. То есть нужно было создавать рынок, нужно было давать возможность в свое время работать нескольким авиакомпаниям. Но если сегодня полеты как бы из Беларуси, да, делают только национальный перевозчик, все остальные страны, которые прилетают, они работают по сути на внешних рынках, да, Минск там другая страна. Поэтому это уже как бы мы пожинаем плоды. Что касается других стран, то, конечно, все страны, у которых есть, скажем так, режимы, либо прямо определенные режимы у власти, либо страны, которые пытаются воинствующе относятся к своим соседям. Допустим, против Ирана периодически вводят санкции. Вы помните, в 2020 году, в январе, Иран сбил гражданский самолет украинской авиакомпании МАУ, погибло очень много граждан разных стран, и, соответственно, автоматически Иран и без того
экономические санкции, которые были, усилились еще дополнительными санкциями в сфере гражданской авиации. Такой же пример есть Северная Корея, есть примеры в ряде африканских стран, аэропорты и авиакомпании, которых постоянно попадают под санкции определенного рода. То есть примеров на самом деле много. То бок вы думаете, што Беларусь чакае лёс вось такіх афрыканскіх краінаў Ірана і Паўночнай Карэі у сферы авіацыі? Уже и без того. Конечно, знаете, я лично знаю директора Белави, он работал перед этим генеральным представителем в Украине, этой вашей авиакомпании, и я могу сказать только положительно. То есть, на самом деле, в гражданской авиации Беларуси работают высокие профессионалы. Но они работают в этой среде, в которой тон задает политика. Причем политика вот именно той ситуации, той власти, которая сейчас, по сути, нелегитимная, насколько я понимаю, в Беларуси. И поэтому, конечно, это уже следствие того. Но авиаторы сами по себе, они делают то, что могут. Вот вы сказали насчет лизинга. Наверное, большинство авиакомпаний в мире работают по системе лизинга. И понятно, что если Беларусь попадает под санкции, то эти компании, лизингодатели, они не могут не поддержать эти санкции, потому что юрисдикция их, скорее всего, это страны Европейского Союза, финансовые институции, они обязаны отозвать в таком случае свои самолеты, на которые они дали в лизинг. То есть это автоматически все эти пакеты включаются, когда начинают работать санкции, и мы видим, что это, наверное, даст результат. Самая большая проблема в том, что пострадают обычные граждане, которые, в конечном итоге не смогут передвигаться, летать нормально, и это не самый хороший, конечно, сценарий именно для граждан Беларуси. Видите, тут, конечно, з аднаго боку так, з іншага боку, мы і так у Беларусі жартам называлі, напрыклад, вільнюскі аэрапорт аэрапортам Менск-3, тому што большасць беларусаў лётала з Вільні. Адлегласць вельмі невялічкая, это 100 з нечым кіламетраў, толькі у Менск не ляталі ніякія лоукосты, а ў Вільні можна было за 30 еўра паляцець у любую краіну Еўропы, тым жа Ryanair'ам ці Візаірам. Дзякую вам вялікі за гэты каментар. Кирилл Новиков, эксперт у пытаниях транспорту и инфраструктуры, был с нами на сувязі. Доброго вам вечера. А мы працягваем, мяняем крышачку тэму. У свеце не зафіксавалі яшчэ ніводнага выпадку смерці пасля заражэння новым штаммам каранавіруса Омікрон. У Сусветнай арганізацыі здароўя кажуць, што рабіць канчатковыя высновы пакуль яшчэ рана. Неабходна вывучаць новы штамм яшчэ некалькі тыдняў. Тым часам Омікрон выявілі ўжо ў Латвіі і Расіі. Хворыя ізаляваныя і знаходзяцца пад медычным кантролем. Паводле навукоўцаў, Омікрон распаўсюджваецца хутчэй за сваіх папярэднікаў і ўтрымлівае вялікую колькасць мутацыяў. Гораздо меньших концентраций вируса хватает, чтобы заразить человека. Омикрон, если он хоть сколько-нибудь близок к дельте, это очень плохое сочетание. Особенно плохая новость для людей, которые еще не переболели и не вакцинировались. Гэта не апошні раз, калі вірус пагражае нашаму жыццю і нашым сродкам на існаванне. Наступны вірус можа быць горшым, больш заразным ці больш смертаносным. І мы не можам дапусціць сітуацыі, калі мы прайшлі праз усё гэта, а потым высветліцца, што нягледзячы на велізарныя эканамічныя страты, мы не гатовыя да новай пандэміі. Ведай, што мы набылі, не павінны страціцца. У разгар эпідэміі каранавірусу ў Беларусі працягваюць звальняць медыкаў. Фонд медычнай салідарнасці паведамляе, што менавіта цяпер разгортваецца асабліва моцная хваля звальнення ў медычных установах па ўсёй краіне. Чорныя спісы, якія складае і рассылае ў кадравыя аддзелы КДБ, дайшлі да РНПЦ анкалогіі і медычнай радыялогіі. Там сярод кандыдатаў на звальненне 3 рэдкія і вельмі запатрабаваныя спецыялісты – лекары рэнтгена-дыягностыкі. Зноў жа інфармацыя ад звольненых лекараў, што да іх спрабуюць прымяняць не толькі такія меры, як звальненне, выдавіць іх з прафесіі, але яшчэ і павесіць якую-небудзь угалоўную справу, такую пра арганізацыю тэрарыстычнай дзейнасці, што ў нас, можна так сказаць, у модзе зараз. Мозырскую ЦРБ, там звольнена больш чым, плануецца звальненне больш чым 20
супрацоўнікаў. Из-за того, что в Мозырской больнице вот увольняется такое количество людей, они раньше делали некоторые операции онкологические, которые, ну, раки, а сейчас некому делать, они отправляют их в Гомель. В Гомеле большая очередь, потому что, ну, они просто физически по масштабам не справляются и так далее. Это везде. Это все сказывается на народе. Вось так цынічна у Беларусі гэта адбываецца. У разгары эпідэміі у нас яшчэ і звальняюць медыкаў, якіх і так не хапала ў краіне. Ну што ж, а мы вяртаемся да тэмы санкцый. У нас сувязі з намі эканаміст Леў Марголін. Добрый вечар, спадар Леў. Добрый вечер. Давайте я пачну. Мы з вами сёння будзем шмат размаўляць пра падаткі, але давайте пачну з іншага. Вось калі вы пабачылі гэты спісы санкцыяў, даволі нечакана яшчэ далучылася ЗША са сваім санкцыйным спісам да еўрапейскага. Што вы падумалі? Вось будуць вялікімі страты ў беларускага рэжыму ад гэтых санкцыяў? Удасца беларускім кампаніям іх абысці? Якое вашае першае ўражанне? Ну, першае ўражанне такое, што на гэты раз упершыню, напэўна, па меншай меры дачынення да Беларусі, Еўразвяз, Злучаныя Штаты, Великабрытанія, Канада дзейнічаюць, ну, у агульным накірунку. Я не скажу так, што яны ўзгаднялі паміж сабой усе гэтыя санкцыі, але ўсё ж такі падабенства паміж імі знайсці можна. І гэта, скажем так, вельмі натхняе, бо калі, як кажуць, біць кулаком, гэта заўсёды больш эфектыўна, чым біць растапыранымі пальцамі. Ну і я спадзяюся, што яны будуць, ну, паслядоўнымі ў прымяненні гэтых санкцыяў, бо вельмі часта ў нас адбываецца так, што санкцыі, як бы здаецца, вельмі жорсткія, а потым аказваецца, што ёсць вельмі шмат шляхоў, каб іх абысці. Вось на гэты раз такіх шляхоў будзе значна меней. Ведаеце, намеснік кіраўніка адміністрацыі гэтак званага прэзідэнта Дмітрый Крутой кажа, што, ну, гэта незначныя санкцыі, Беларусь страціць там 200, можа, ну, 300 максімум мільёнаў долараў у год ад іх увядзення. Вы згодныя з гэтым ці не? Ну, я думаю, што, напэўна, ўсё ж такі страты будуць большымі, але мы гэта зможам самі ўбачыць ужо ў будучым годзе. Ну, скажем так, па выніках першага кварталу ўжо будзе бачна, як дзейнічаюць гэтыя санкцыі на беларускую эканоміку, у першую чаргу на прамысловасць, на фінансавы сектар, на дзяржаўны бюджэт і гэтак далей. Так што чакаць засталося ўжо не вельмі доўга. Вось, а пакуль што спрачацца, я думаю, што няма ніякага сэнсу. Пабачым. Глядзіце, спадар Леў, беларускі рэжым у адказ на гэты пяты пакет рыхтуе свой пакет, значыцца, чорны спіс з пералікам пэўных тавараў, на якія, напэўна, будзе забаронены імпарт, то бок перастануць гэтыя тавары мець магчымасць заходнія кампаніі прадаваць у Беларусі. Гэта эфектыўны шлях вось выхаду з-пад санкцыяў. Пры гэтым кажу, што насыцяць рынак нейкімі аналагічнымі таварамі, магчыма, сваімі, беларускімі. Ёсць такая магчымасць, як у Расіі, вось калі супраць Расіі ўвялі санкцыі, яны, значыць, пачалі вось гэтае імпартазамяшчэнне, так званае. Беларусь можа імпартазамясціць? Ну, ведаеце, мы пакуль што не ведаем, пра што ідзе гаворка. Калі гэта пра прадукты харчавання, то тут і так больш за 4/5 усяго спажывання гэта прадукцыя мясцовых прадпрыемстваў. Ну, можа, гэта як і ў Расіі, нейкі хамон там забароняць ці штосьці падобнае. Я думаю, беларускія грамадзяне пражывуць без гэтых тавараў нашмат лягчэй, чым, скажам, жыхары Масквы, бо мы да іх не так прызвычаіліся. Калі гэта будзе нешта іншае, ну, не ведаю, ці ўдасца замясціць. Ведаеце, заўсёды, калі уводзяцца такія вось абмежаванні, гэта перш за ўсё садзейнічае росту шэрага рынку. Будуць, у нас жа няма ніякіх межаў з Расіяй, будуць весці гэтыя тавары праз Расію, што б гэта не было. Ці гэта, скажам так, адзенне, ці гэта тавары
доўгатэрміновага спажывання, ці гэта ежа. Не Это все не бачыце, праблема. не бачыце ў гэтым іроніі пэўнай, не бачыце ў гэтым. Раней Беларусь была офшорам для Расіі, праз які пастаўляўся шэры імпарт. Цяпер Расія можа стацца для Беларусі. Вось так цікава гісторыя можа павярнуцца. Спадар Леў, прабачце, што я вас крышачку перапыніў, але хачу ўжо да падаткаў перайсці ў нашай размове. Давайте зараз паслухаем выказванне намесніка старшыні адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрия Крутога, які ў інтэрв'ю БТ заявіў, што падняцце падаткаў неабходнае для ўдзелу мікрабізнесу ў фінансаванні дзяржаўных расходаў вываду ІП з ценю. І вось ягоная цытата: «Калі індывідуальным прадпрымальнікам у 2019 годзе дазволілі пераходзіць са спрошчанай сістэмы на адзіны падатак, агульная сума падаткавых паступленняў зменшылася на 40%. Летась у 2020 зменшылася на 30%. Вядома, такія лічбы не могуць застацца без увагі. Застацца вось у гэтай шэрай зоне, не плаціць падаткаў немагчыма ў цяперашняй ситуации. Ну что, будут вертать податки? Я так разумею, что режим Александра Лукашенко вырашыў прымусіць беларусаў заплатіць за вось санкцыі, за недахоп грошай у бюджэце і за гэты крызіс у нашай краіне. Ну, я бы сказал так, что ключевые слова ў выказванні спадара Крутога – это ў цяперашняй ситуации. Ну что ж, ситуация сапраўды нелёгкая і будзе яшчэ цяжэй. Я не думаю, что вось гэты падатковыя рэформы яны змогуць неяк так істотна падняць паступленне падаткаў у бюджэт. Хутчэй за ўсё гэта, як кажуць, імітацыя такой кіпучай дзейнасці. Трэба паказаць, што ўрад нешта робіць, што ўсе міністры, як некалі Лукашенко даручаў усім паслам займацца экспартнай прадукцыяй, так зараз усе міністэрствы павінны шукаць крыніцы паступлення падаткаў. Калі падлічыць вынікі ўсей гэтай дзейнасці, а Міністэрства фінансаў зрабіла гэта само, любы можа зайсці на сайт Міністэрства фінансаў і паглядзець прагнозы па рэформе падаткаў, то ён убачыць, што гаворка ідзе па самым вялікім рахунку недзе пра 150-200 мільёнаў долараў. Гэта не вырашэнне пытання ў бягучай сітуацыі, і таму я думаю, што сапраўдныя прычыны ўсё ж такі не ў гэтым. Сапраўдныя прычыны, перш за ўсё, это трэба разабрацца з індывідуальнымі прадпрымальнікамі як класам, і пра гэта Лукашенко марыць яшчэ з першых год 21-го стагоддзя, і таму праз 22 год, які будзе транзітным, у 23-м годзе ўжо індывідуальных прадпрымальнікаў як такавых не будзе у тым выглядзе, які ёсць зараз, калі яны могуць наймаць людзей, ствараць працоўныя месцы, усе будуць аднолькавыя, усе будуць плаціць падатак, які вельмі нашмат вышэй, чым тое, што мы бачым зараз. І я думаю, што гэта можа прывесці якраз да адваротнага выніку, што яшчэ больш прадпрымальнікаў перайдуць у так званы шэры. Але ці гэта не прывядзе да таго, што ў нас будзе і пагаршацца сітуацыя, то бок замест таго, каб зараз даваць пэўныя дадатковыя эканамічныя свабоды людзям, каб даць магчымасць самазатрудніцца, таму што звальненні ідуць нон-стоп з дзяржаўных буйных прадпрыемстваў. Улады робяць усё, каб наадварот не даць людзям магчымасць працаваць і зарабляць самым, а не спадзявацца на дзяржаву. Ці гэта не эфект, ведаеце, у адваротным кірунку ідзе, атрымліваецца беларускае фінансавае эканамічнае ведомства і думка эканамічная фінансавая рэжыму? Безумоўна, гэта так, але на нашай краіне, нашай уладзе бомбіць Воложин гэта ўжо не першая спроба. Вось і мы бачым, вось і ў вашым сюжэце было пра тое, што звальняюцца і медыкі, і з прадпрыемстваў звальняюцца ж людзі незалежна ад таго, добрыя яны працаўнікі ці дрэнныя, і хутчэй за ўсё звальняюцца тыя, хто нешта з сябе выяўляе, бо гэтыя людзі звычайна яны і думаць могуць, і гэтыя людзі знайдуць сабе працу, з'едуць у Польшу ці ў Літву ці ў тую самую Расію. Вось з чым астанецца дзяржава, вось гэта пытанне, але пра гэта КДБ не думае, бо гэта не яго справа, а ўсе іншыя не могуць нічога адказаць, яны могуць толькі ўзяць пад казырок. Я думаю, што мы гэта ўсё адчуем у будучым годзе,
па выніках працы нашых прамысловых прадпрыемстваў. Яны Я будуць, я думаю, З вами згодны, таму што ў вельмі Беларусі калісьці быў эканамічны блок, зараз засталіся толькі людзі ў пагонах. Сёння была інфармацыя, што нават у аблвыканкамах, гарвыканкамах узмоцняць сілавікамі кадравую палітыку, то бок туды будуць прыводзіць больш людзей у пагонах. Я ўсё чакаю, калі ў дзіцячыя садкі і школы пачнуць таксама прызначаць сілавікоў. Ведаеце, яшчэ адна тэма — гэта падатак на кватэры. Вось наш Ігор Дмітрий Круты, які ўжо адзначыўся некалькімі вось такімі цытатамі, таксама у эфіры «Беларусь-1» кажа, што беларусаў абавяжуць плаціць падатак з кватэраў, і гэта будзе ад 20 до 50 рублёў у год. І Круты лічыць, што гэта не такая ўжо непад'ёмная ці катастрафічная сума для гараджанаў Беларусі. Вось як да гэтага ставіцца? Ну, то бок уводзяць чарговы падатак і кажуць, ну ніякай катастрофы няма, гэта ж 50 рублёў. Ну, па-першае, гэта не 50 рублёў, гэта 50 рублёў разлікі на двухпакаёвую кватэру, калі гэта будзе 3 пакоі, і калі гэта будзе сям'я, скажам, з 4 чалавек, з 2 непаўналетнімі дзяцьмі, то гэта будзе, скажам, рублёў 70, а гэта заплаціць аднамаментна адзін з месяцаў, гэта дастаткова вялікае абцяжаранне гэтай сям'і. Адначасова гэта не дае ніякага плёну для дзяржавы, бо сумы, якія будуць атрыманы, гэта таксама слёзы. Яны ніяк не паўплываюць на вынікі папаўнення дзяржаўнага бюджэту. Таму я думаю, што гэта зноў-такі імітацыя кіпучай дзейнасці. Але бачыце, вы кажаце з аднаго боку, што падаткі прадпрымальнікаў вышэйшыя прынясуць 100-200 мільёнаў долараў, тут гэтыя падаткі, магчыма, яшчэ штосьці прынясуць. Вось у Дмітрия Крутога сышліся лічбы, 300 мільёнаў, ён кажа, страцім ад санкцыяў, і вось яны вырашылі, дзе яны 300 мільёнаў знойдуць. Павысім падаткі і будуць дадатковыя 300 мільёнаў. Арыфметыка у Дмітрия Крутога зыходзіцца. Ну, яна сыходзіцца вельмі дзіўным чынам. Это адкрытае перакладанне ўсіх гэтых санкцый на народ і такое ускоснае прызнанне, што ўсё ж такі не нейкія там адшчапенцы, якіх фінансуе Захад, а большасць народу супрацьстаіць гэтай уладзе, таму яго трэба пакараць. Я думаю, што ўсё ж такі пакаранне не адбудзецца, бо народ заўсёды знойдзе выйсце з гэтай сітуацыі. Вось, а ці знойдзе выйсце ўлада, я вельмі сумняваюсь. Дзякую вам вялікі, спадар Леў. Леў Марголін, эканаміст, быў маім спадарства госцем. Добрага вам вечару. Ну вось так, беларусаў прымусяць заплаціць фактычна за страты, да якіх прывёў рэжым, да гэта эканамічнага крызісу, які насоўваецца на Беларусь. Што ж, а мы да больш прыемнай апошняй навіны ў нашым выданні. Сёння каталікі адзначаюць Дзень Святога Мікалая. Прынята, што менавіта гэты святы кладзе падарункі дзецям пад калядную ялінку. А ялінак і калядных кірмашоў з набліжэннем святаў становіцца ўсё болей. Ужо праз момант прыгожы матэрыял са сталіцы Чэхіі і Прагі, пасля чаго не пераключайцеся, бо з падсумаваннем дня ў студыі з'явіцца Яраслаў Сцешык, ды распавядзе вам пра масавыя звальненні на айчынных прадпрыемствах. Я ж на гэтым з вами развітваюся, для вас працаваў Ігар Кулей. Да сустрэчы у эфірах Белсату. Let's get ready for Christmas Day. A little bird on my shoulder whistle sweet and low. It's time to hang the mistletoe. Hurry up, follow me through the snow.
На зло захаду тавары забароняць. Урад Рамана Галоўчынкі пайшоў расійскім шляхам і анансаваў эмбарга на пэўныя тавары дзяржаваў, якія ўвялі санкцыі адносна рэжыму Лукашэнкі. Што канкрэтна забароніць купляць беларусам, пакуль не кажуць. Вітаю, шановнае гаспадарства, з вами Ярослаў Сцешык. Пачынаем аб'ектыў. Зачыстка спецыялістаў з палітычных прычынаў. Зараз пачалася асабліва моцная хваля звальненняў медыкаў. Не ведаем, з чым гэта звязана, але магчыма з рэферэндумам, які будзе. Суды над блогерамі і журналістамі. Это, конечно, частка больш шырокага наступу, які пачаўся ў 2020 годзе, калі улады публічна прызналі, што вось яны прайгралі інфармацыйную вайну. Больш падаткаў для беларусаў. Надо смотреть, чтобы это не было двойного налогообложения по НДСу, и которое, соответственно, приведет к значительному удорожанию. Мінуў месяц, як на кантрольна-следчай паласе беларуска-польскай мяжы паўстаў першы вялікі лагер мігрантаў. За гэты час адбыліся і спробы штурму мяжы, і эвакуацыйныя рэйсы ў Ірак. Цяпер выпадкаў прарыву мяжы меней. 35 за апошнія сотні зафіксавалі польскія памежныя службы. Узмоцненыя патрулі, аднак, накіруюць на берагі рэчак. Нашыя суседзі рыхтуюцца да магчымага прарыву мігрантаў па лёдзе, калі вада замерзне. На беразе Буга ды іншых памежных рэчак з польскага боку будуюць часовыя агароджы. На дапамогу польскім памежнікам і вайскоўцам прыбылі эстонскія салдаты, інжынеры скаўцкага батальёну ды інжынеры-рэзервісты пяхотных брыгадаў. Як бачым, на балоцістай лясной мясцовасці польскім вайскоўцам дапамагаюць конныя патрулі войскаў тэрытарыяльнай абароны. Памежная служба паведамляе пра новыя ўзброеныя правакацыі беларускіх вайскоўцаў і спецслужбаў. У раёне Нараўкі яны кідалі з аўтамабіля шумавыя гранаты. Як стала вядома Белсату, сёння з памежнага пераходу Брузгі аўтобусамі вывозілі мігрантаў у Менск, каб вярнуць іх авіярэйсам у сталіцу Сірыі. Апроч Дамаску, мігрантаў арганізавана прывозілі ў Беларусь з Багдаду і Эрбілю, сталіцы аўтаномнага Курдыстану ў складзе Іраку. І цяпер з Эрбілю з намі на жывой сувязі наш карэспандэнт Сергей Падсасонны. Сергей, вітаю, ці ўдалося табе паразмаўляць з тымі, хто вярнуўся ў Курдыстан з Менску, і што гэтыя людзі кажуць пра спробу масава трапіць у Еўразвяз праз Беларусь? Вітаю, Ярослаў, вітаю, гаспадарства. Сапраўды, гэта самае галоўнае сведчанне, і такіх сведчанняў мноства. Сёння акурат мы сустрэліся з такімі сведкамі, якія былі дэпартаваныя з Беларусі, вярнуліся ў Эрбіль. Гэта два браты. Аднаму 16 гадоў, другому 24. І яны распавядалі пра усе жорсткасці, з якімі сутыкнуліся ўжо ў Беларусі. Гаворка, вось ты, Ярослаў, узгадваў пра тое, што рэкі хутка будуць замярзаць, і па гэтаму трэба ўзмоцненая іх ахова. А гэтыя хлопцы распавядалі пра тое, што гэтак званыя беларускія сілавікі кідалі іх у ваду, каб яны пераплывалі раку, таксама змушалі да перакрочвання польскай мяжы. Пры гэтым моцна збівалі. Гаварылі пра тое, што адна з жанчынаў стаяла на каленях, прасіла гэтых людзей у форме беларусаў, гэтак званых беларускіх сілавікоў, не кідаць у ваду ейнае малое дзіця. Яна казала, што гатова цалаваць іхныя боты, каб толькі яны гэтага не рабілі. Таксама ёсць сведчанні пра тое, што ва ўсім гэтым замяшаныя вялізныя грошы, таксама на афіцыйным узроўні. Перадусім, тут гаворка ідзе нават пра візы. Візы усе гэтыя мігранты фактычна атрымлівалі турыстычныя, прычым таксама мы маем гэтыя дакументы, з якімі з намі падзяліліся гэтыя людзі, якія вярнуліся з Беларусі. Візы ў пашпартах сапраўды выдадзеныя ў беларускіх амбасадах, і па гэтаму тут ніяк не атрымаецца ухіліцца. Ёсць таксама рахункі з беларускіх гатэляў з канкрэтнымі назвамі, ёсць таксама квіткі на самалёты Белавіі. Менавіта гэтымі рэйсамі яны прыляталі
у Менск. Па гэтаму усе гэтыя гісторыі гучаць даволі балюча і брутальна, і, безумоўна, усе іх мы збіраем на месцы, выслухоўваем, і гэта сапраўды эксклюзіўныя сведчанні, якія вельмі хутка з'явяцца ў нашым эфіры на Белсаце. Ярослаў. Дзякуй, Сергей. Будзем чакаць тваіх рэпартажаў з Эрбілю, з Курдыстану. Гэта поўнач Іраку. Дзякуй вялікі. Сергей Пастасонны быў з намі на сувязі. А мы працягваем. Украіна, Польшча і Літва асудзілі крызіс з масавай нелегальнай міграцыяй як штучна створаны інструмент рэжыму Лукашэнкі. У межах 11-й парламенцкай асамблеі ў Варшаве дзяржавы падпісалі рэзалюцыю з патрабаваннем спыніць эскалацыю на мяжы і заклікам увесці трансатлантычныя санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі. Мы падрыхтавалі сёння дакумент, дзе кажам пра праблемы, з якімі сутыкаецца наш рэгіён. Не ўпершыню мы узгадваем гібрыдныя атакі Расіі і Беларусі, але ўпершыню на такім высокім узроўні заклікаем Еўрапейскі суд асудзіць Лукашэнку. Мы не прадбачылі, што будзем вымушаныя ствараць рэзалюцыю ў такія складаныя часы, калі ўзніклі пагрозы на беларуска-польскай і беларуска-літоўскай мяжы, дзе беларускі дыктатар жудасным чынам выкарыстоўвае нявінных людзей у гібрыднай вайне супраць еўразвязу. Александр Лукашенко паставіў яшчэ больш сілавікоў на дзяржаўныя пасады. Кіраваць раённымі і абласнымі выканкамамі прызначылі працаўнікоў Міністэрства ўнутраных справаў. При гэтым чыноўнікаў чамусьці мусіць кантраляваць КДБ. Никакой оппозиции в Беларуси из числа беглых быть не может. Сбежал, там и сиди. Удалось тебе вернуться и как-то сюда устроиться в общество, не во власть. У них главная цель сейчас – протащить своих во власть. Я не скажу, что мы уже вычистили всех там. Я не скажу. Вам еще придется присмотреться к этим людям. Лукашенко патлумачыў свой светапогляд. Калі б летась у выніку пратэстаў апазіцыя хоць на сотні прыйшла да ўлады, то, цытата, тут бы ўжо блок НАТО стаяў каля Смаленску. А сам жа Лукашенко, цытата, наеўся канстытуцыяў, улады і ўсяго іншага. Таму цяпер ён нібыта хоча, каб улада не была ў адных руках, таму і ўводзіць змены ў канстытуцыю. КДБ загадвае звальняць, чыноўнікі спяшаюцца выканаць. Кіраўнікі дзяржаўных установаў ды прадпрыемстваў звальняюць з працы, масава звальняюць з працы медыкаў, настаўнікаў, кваліфікаваных работнікаў, але не за прафесійныя здольнасці, а паводле чорных спісаў, дасланых спецслужбамі вернымі Лукашэнку. Пытанне, хто ж будзе працу рабіць? У рэспубліканскі навукова-практычны цэнтр анкалогіі і медычнай радыялогіі прыйшлі спісы на звальненне. Як паведамляе тэлеграм-канал «Белыя халаты», сярод кандыдатаў трое рэдкіх і вельмі запатрабаваных спецыялістаў – лекараў рэнтгенадыягностыкі. А ў Мазырскай раённай больніцы чарговы план звальненняў на 23 специалисты. Из-за того, что в Мозырской больнице увольняется такое количество людей, они раньше делали некоторые операции онкологические, которые, раки, а сейчас некому делать, они отправляют их в Гомель. В Гомеле большая очередь, потому что они просто физически по масштабам не справляются и так далее. Это везде. Это все сказывается на народе. Каб сабраць інфармацыю пра масавае звальненне сярод медыкаў, фонд медычнай салідарнасці стварыў адмысловую онлайн-анкету. На сённяшні дзень яе запоўнілі каля 70 чалавек. Зараз пачалася, можна так сказаць, нейкая асабліва моцная хваля звальнення ў медыкаў. Не ведаем, з чым гэта звязана, але магчыма з рэферэндумам, які будзе, альбо з нейкім жаданнем пакараць тых медыкаў, якія выказвалі сваю пазіцыю. Пакараць улады жадаюць не толькі медыкаў, але і настаўнікаў, працаўнікоў дзіцячых садкоў ды іншых дзяржаўных установаў і прадпрыемстваў. Не будем Дылевского поддерживать, не будем забастовку объявлять. Подождем, подготовимся. Подготовились. До 1 января с Азота больше 100 человек увольняют. Просто пачками. Паводле інфармацыі кіраўніка беларускага аб'яднання рабочых Сергея Дылеўскага, на кожнае буйное прадпрыемства прыйшоў загад звольніць ад 70 до 250 працаўнікоў. У само аб'яднанне па дапамогу ўжо звярнулася каля 300 особаў. Может быть, это попытка как-то сгладить это сопротивленческое настроение, перед референдумом, но оно никаких результатов не принесет, кроме как еще большей ненависти белорусского народа к диктатору. Пасля звальнення паводле чорных спісаў знайсці новую працу будзе вельмі складана, асабліва ў малых гарадах, папярэджвае намеснік старшыні незалежнага прафсаюзу РЭП Геннадзь Федыніч. Я лічу, што тыя тысячы, якія зараз звольнены,
ім вельмі цяжка будзе уладкавацца на іншую працу, тому што у Беларусі працуе тэлефоннае права. І зараз патрабуюць характарыстыку з мінулага места працы. Больш за тое, пасля звальнення працаўнік можа трапіць у новы спіс дармаедаў, а гэта ўжо пагражае значным ростам тарыфаў на камунальныя паслугі. Если мы не будем отстаивать свои права путем забастовки, путем бойкотирования производственного процесса, путем требования соблюдения наших прав, да, мы не сможем отстаивать своих соратников, своих людей, своих сотрудников на этих госпредприятиях. Прадстаўнікі ўсіх трох аб'яднанняў раяць не пісаць заяву аб звальненні паводле ўласнага жадання ці паводле пагаднення бакоў, праяўляць салідарнасць з калегамі, якія ўжо трапілі ў чорныя спісы, і звяртацца па дапамогу ў незалежныя прафсаюзы ды аб'яднанні. Антон Каменскі, Белсат. Сёння стала вядома, што наша калега Ірына Слаўнікава цяпер падазраваная ў крымінальнай справе, і цяпер яна ў следчым ізалятары на вуліцы Валадарскага ў сталіцы. Да гэтага яна была пад адміністратыўным арыштам, бо рэпрэсіі працягваюцца. Таксама актывістка грамадскага аб'яднання «Звяно» Юлія Семенченка, арыштаваная на 14 дзён, нібыта за дробнае хуліганства. Юлію яшчэ ў пятніцу затрымалі працаўнікі ГУБАЗік, галоўнага ўпраўлення барацьбы з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй. Нібыта, каб узяць паказанні сведкі. Аднак, калі затрыманая адмовілася сведчыць без адваката, яе адвезлі ў аддзяленне міліцыі, склалі пратакол, быццам бы яна сама туды прыйшла, мацюкалася, крычала. Пра гэтыя ды іншыя суды ў аглядзе Валерыя Руселіка. Суд над блогерам Эдуардам Пальчысам, які распачаўся сёння ў Менскім гарадскім судзе, меўся быць адкрыты. Аднак пасля таго, як палітвязень, якога абвінавачваюць адразу паводле 4 крымінальных артыкулаў і якому пагражае да 12 гадоў зняволення, заявіў адвод суду і адмовіўся ўставаць, суддзя Пётр Арлоў зрабіў працэс закрытым. Ходатайніцтвы, якія заяўляла адвакатка наша, адвакатка Эдзіка, выглядалі так, што яна ўстае, у яе такія на некалькі сторонок тэкст напісаны, вось яна спасылаецца на такія-то законы, на Канстытуцыю Рэспублікі Беларусь, на міжнародныя нормы. Уся гэтая прамова займае там пэўны час, а потым устае прокурор, у 2-3 сказах заяўляе сваё «не», і суд удаляецца для совещання, потым вяртаецца і займае старану прокурора. Адкрытым меўся быць і працэс над былым студэнтам БДУ з горадні Арцёмам Баярскім, якога, як і Пальчыса, вінавацяць у адміністраванні тэлеграм-каналу. Гаворка пра канал «Мая краіна Беларусь» і арганізацыі беспарадкаў. У выніку выступу палітвязня з апошнім словам не змаглі пачуць нават ягоныя бацькі. Первоначально заседание было открытым. И просто прокурор потом сказала, что вот, мол, так и так. В деле присутствуют данные, касающиеся интимной жизни подсудимого, поэтому потребовалось сделать заседания закрытыми. А вось як, хто, дзе і калі судзіў фрылансера «Радыё Свабода» Андрэя Кузнечыка, дакладна невядома. Ён мусіў выйсці яшчэ напярэдадні пасля 10 сотняў арышту, нібыта за дробнае хуліганства. Сёння ў міліцыі сям'і Кузнечыка пацвердзілі, што ён па-ранейшаму застаецца ў ізалятары на Акрэсціна. І сёння ж стала вядома пра чарговыя 10 сотняў для свабодаўца. Зноўку ж нібыта за дробнае хуліганства. Нагадаем, у вечар затрымання Андрэя Кузнечыка быў узламаны тэлеграм-канал «Радыё Свабода». Это, конечно, частка больш шырокага наступу, які пачаўся ў 2020 годзе, калі улады публічна прызналі, што вось яны прайгралі інфармацыйную вайну. Якая это была вайна? Это была не вайна, это была просто нормальная, звычайная журналістыка. Просто журналістыка, якая паведамляе навіны, робіць іх аналіз, дае людзям слова. Чарговыя 13 сотняў атрымаў сёння і заснавальнік Сымбальбай Павал Белавус. За што невядома. Як дакладна не была вядомая дагэтуль прычына папярэдніх 15 сотняў арышту, пасля якіх Белавус гэтак і не выйшаў на волю. Сёння ж сайт Рэформбай апублікаваў сведчанні мужчыны, які некалькі дзён сядзеў у адной камеры з актывістам і пацвердзіў журналістам, што першы тэрмін Белавусу далі нібыта за несанкцыянаванае пікетаванне татуіроўкай на запясці у выглядзе маленькага бела-чырвона-белага сцяга. Валер Руселік, Белсат.
Ну, вось хто будзе карміць весь гэты рэпрэсіўны апарат? Грамадзяне. Беларусы будуць плаціць больш падаткаў, самых розных. Напрыклад, 50 рублёў за кватэру – гэта гадавы падатак на нерухомасць. Падвышаюць стаўкі адзінага падатку для прадпрымальнікаў, уводзяць новы падатак для замежных інтэрнэт-крамаў. А што яшчэ, распавядзе Юлія Цельпук. Пакупкі праз інтэрнэт падчас пандэміі яшчэ больш замацаваліся сярод беларусаў. Яны складаюць 6% у агульным абароце краіны. Алиэкспрэс, Озон, Wildberries мусяць плаціць падатак на дададзеную вартасць, лічаць у Менску. Надо смотреть, чтобы это не было двойного налогообложения по НДСу, и которое, соответственно, приведет к значительному дорожанию товара. Да? Змены ў падатковым кодексе закрануць і айчынны бізнес. Сёння ў Беларусі 270 тысячаў індывідуальных прадпрымальнікаў, 96 тысячаў мікрапрадпрыемстваў, 45 тысячаў самазанятых, 40 тысяч рамеснікаў ды 3 тысячы гаспадароў аграсядзібаў. У 22-м годзе толькі частка ІП будуць працаваць паводле спрошчанай сістэмы падаткаабкладання з аплатаю 6% ад выручкі. У 2023 годзе ўсіх чакае 18% падаходнага падатку. Альтэрнатыва зарэгістравацца як мікрабізнес, калі маеш вытворчасць. Гандляры ж хутчэй зарэгіструюцца як самазанятыя, без права наймаць працаўнікоў, мяркуе эканаміст. Им это незручно и невыгодно. Им прасцей заставацца вось гэтымі прадпрымальнікамі. Ну, а калі ім нехта там дапамагае, іх трэба будзе пераводзіць у шэрую зону. Галоўная задача зараз усё ж таки не ў тым, каб ліквідаваць эту шэрую зону як такую, а просто сабраць, як кажуць, з міру па ніткі грошы, дзе толькі можна. Леў Марголін дапускае, што ў 2022 годзе рэжыму ўдасца сабраць з ІП адно на $20 мільёнаў больш. Але што будзе ў годзе 2023 вялікая загадка. Перафарматаванне кодексу таксама не вяжацца з інтэграцыйнымі планамі Менску і Масквы па збліжэнні заканадаўстваў. Стаўленне да прадпрымальнікаў у Расіі больш ліберальнае. Во ўсіх краінах з гэтымі індывідуальнымі прадпрымальнікамі ніхто не звязваецца, бо зразумела, што яны самі сябе кормяць, у дзяржавы нічога не просяць, а іншы раз яшчэ і некалькі працоўных месцаў ствараюць. Быць у наступным годзе і падатку на нерухомасць. Гаворка пра прыватызаваныя кватэры, якіх у Беларусі 95%. У праграме АТН «Вопрос номер 1» намеснік кіраўніка адміністрацыі Лукашенко заявіў. Поэтому налог будет небольшим, будут льготные категории, которые сохранятся, его не будут платить ни пенсионеры, ни многодетные, ни инвалиды, ни другие социально уязвимые категории. Для остальных это будет ставка от 20 до 50 рублей в год. Пакуль не ведаем памеру, але ўвядуць таксама падатак на даўгабуд. Дзяржава тлумачыць, што гэта такі стымул распачаць будоўлю на ўчастку ў першыя 3 гады. Змены ў якіх падатках закрануць нашых гледачоў, мы запыталіся праз свой тэлеграм-канал. У нас не падаткі, а даніна. Адпрацоўваць заплачаныя намі грошы ніхто не хоча. Пяюць як мантру. Вы павінныя дзяржаве. За што менавіта? Калі я маю плаціць, то і вы давайце справаздачы, якія я магу праверыць, без пагрозы трапіць на акрэсціна. Да падатку з кватэраў не маю эмоцыяў. Людзі, якія жывуць у прыватных дамах, заўжды плацілі гэты падатак. Чаму кватэры не плоцяць? Ужо не ведаюць, што прыдумаць, каб праўдападобна выглядала і нібыта законна аджаць кватэру ў тых, хто з'ехаў. Іншыя не хочуць чуць пра новыя падаткі на фоне зніжэння даходаў, якое бачым і ў афіцыйнай статыстыцы. У трэцім квартале года сярэдні месячны выдатак малазабяспечанай асобы не дацягваў да 250 рублёў, што ніжэй за афіцыйны пражытковы мінімум. Сярэднія выдаткі ў 10% менш забяспечаных склалі 326 рублёў. 711 рублёў магла патраціць асоба з сям'і з адным дзіцём. На лета ж Міжнародны валютны фонд і Сусветны банк прагназуюць падзенне беларускай эканомікі. Юлія Цельпук, Белсат. Пакуль гэта ўсе навіны, але праз момант вас чакае размова дня Віталія Цыганкова. Тэма, чаму еўразвяз і ЗША так доўга запрагалі коней эканамічных санкцыяў і які эфект цяпер выключуць гэтыя абмежаванні. З вамі быў Ярослаў Сцешык. Да заўтра.